Беларусы, на мою думку, яны заўжды на нейкім перакрыжаванні, і яны умеюць жыць на гэтым перакрыжаванні, яны умеюць жыць пад вялікім ціскам са ўсіх бакоў, які заганяе іх на гэтае перакрыжаванне. Яны могуць выжыць у гэтым становішчы на працягу ўсёй сваёй гісторыі. Гэта крута і сапраўды ўзрывала мозг, калі я думала пра гэта ў першы час. Вось я дакладна разумею, што я жыву тут. І вось гэта маё месца. Але хто я? Гэта моя зямля. Калі глядзець то, як я гэта разумела па беларускай літаратуры. Беларуская талерантнасць гэта міф. Гэта сапраўды міф, але калі камусьці штосьці не падабаецца, аб гэтым ніхто не крычыць. Ці крычаць, але не шматлікія. Насамрэч, усё дзяцінства я правяла ў Расіі. Калі я прыязджала да бабулі ў Беларусь на лета, гэта было часам так дзіўна. Я яшчэ не разумела, што это ўвогуле іншая краіна, але адчувала, што тут нешта не так. Яно чымсьці адрозніваецца. Тады я пачала думаць пра тое, што вось мы тут знаходзімся на нейкім перакрыжаванні. Тут сутыкаецца ўвогуле шмат чаго, і гэта выглядае полностью натурально. Я магілячанка, і Магілёўская вобласць, не размаўляю па-беларуску. Ва ўніверы першыя курсы беларускай літаратуры гэта было вельмі цяжка. Але потым мне падабаецца моя прафесія. Я журналіст, я пишу про культуру, я пишу про літаратуру, і я займаюся крытыкай, і мне прыйдзецца пісаць на беларускай. І я разумею, што да гэтага часу моя мова не вельмі дасканалая, але калі я магу размаўляць, чаму б не размаўляць сапраўды. Я не бачыла прыгажосці беларускай мовы, а калі я пачула, калі чалавек, які сапраўды ўвесь час гутарыць па-беларуску, размаўляе на гэтай мове, гэта было так прыгожа. І калі ў школе кажуць нешта прыгажосць беларускай мовы, якая прыгажосць? Ты не вымаўляеш все тыя гукі так, як павінна вымаўляцца. Я пачула, як гэта можа быць, і я захацела гэтак сама. Мне цяжка ў гэтым білінгвізму, але я не хачу страчваць гэтыя абедзве часткі, таму што для мяне вельмі значная і адна моя сібірская частка і вось гэта беларуская.